Вітаю вас, шановне гаспадарства. Гэта клуб Хелсінг і я яго кіраўнік Вейсал Владислав. Я вырашыў здымаць відэадзённік у фармаце ў азартах навін. Кожную сераду я буду распавядаць вам пра навіны ў маім клубе, таксама пра найбольш значныя падзеі ў азартах свеце. Напрыклад, анонс сцэнарных гульняў, азартах фестывалей і навінках у азартах абсталявання. І так пачнем. 5 красавіка павінна была адбыцца сцэнарная гульня ў горадзе Магілёве «Іншы свет», але за зачынены мяжы на карантин яе адмянілі на нявызначаны час. Па гэтай жа прычыне была перанесена гульня ў горадзе Каузе «Чужая зямля» з 2-3 траўня на 8-9 жніўня. Міжнародны фестываль «Майскія манёўры» пакуль што пераносіць не плануецца. Ён адбудзецца ў вызначаны час 1-5 траўня. Піцерскі вытворца «Імпульс» плануе пачаць выпускаць новую лінейку карпусоў тайгераў. Якая мадэль будзе першай, можаш вырашыць ты, прыняўшы ўдзел у галасаванні. Мінскі клуб «Полігон Б7» прапануе гульцам спрабаваць сваю моц у новай актыўнасці – штурмавы альпінізм. Мой клуб «Хельсінг» у гэтую нядзелю прыме ўдзел у штотыдневай зборнай міжклубнай гульні. Усе жадаючыя пішыце мне ў асабістыя паведамленні. У залежнасці ад колькасці людзей, недзе ў суботу мы вырашым, на якой пляцоўцы будзе праходзіць гульня. Спасылкі на крыніцы размешчаны ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч!